Справа ў тым, што сёння ў рамках свята праходзіць занальны агляд конкурс абласнога фестывалю рэгіянальнага фальклору «Панямоння. Жыватворныя крыніцы». Творы культурнай спадчыны Гродзеншчыны прадставяць Ашмянскі і Смаргонскі раён. Мы верым, што звычаі нашы не ўмруць, майстэрству народа не згаснуць. Няхай жа традыцыі нашы жывуць і ў песнях, і ў святах, і ў танцах. Быў і ёсць суседам ён, тут Ашмянскі наш раён. На пляцоўку запрашаем артыстам, поспехаў жадаем. Вітайце на пляцоўцы з Ашмянскага раёна выступоўцы! Усім добры летні дзень. Усіх са святам, як сьогодні вас багата. Прывітанне і пашану дасылаем вам з Ашмянаў. Я Міхась. Я Міхаліна, развясёлая жанчына. Люблю вяселлі, гулі, балі, танцы, святы, фестывалі. Вось так заўсёды. А мне куды дзявацца? Даводзіцца за ёй цягацца. У хаце ж есці ні крупіны. Ой, зато якая я жанчына, квітнеючая, быццам ружа, нягледзячы на плаксу мужа. Такія ж і мае зямлячкі, кабеты ладныя з кальчун, жывуць, працуюць і гуляюць. А чулі, як яны спяваюць? Не чулі? Хочаце пачуць? Дык зараз вам яны спяюць. Калі ласка, запрашаем, жанчынкі. Смялей, смялей, калі ласка. Зелёное листья, белые каштаны, зелёное листья, белые каштаны. Як придя вечер, то и сум настанет. Зелёное листья, белые каштаны. Як придя вечер, то и сум настанет. Ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, любила